Ой, добрий вечір, дівчинки і хлопчики. А я, бачите, вірш повторяю, який нам на завтра задали на пам'ять вивчити. Ой, стільки домашніх завдань, я ледь поспіла усе зробити. Який чудовний день, який приємний день. Салют усім, привітання, Яна. Добрий вечір, Топа. Який у тебе видатний настрой. Ага, ён такі. А ти усі домашні завдання поспів зробити? Нават і не починав. Ого, то до чого веселишся? Тобі ж завтра улетіть. Не уляці. Чому гэта? Тому що я завтра на занятки не пойду. Прогуляєш? А що скажеш післязавтра? А я і післязавтра не пойду. І увогуле больш ніколи. Ну, Топа, але треба вчитися. Навошто? Каб розумніти і у будучому отримати цікаву професію. Я наогул і так достатково розумний. Ну-ну. І з будучої професії я уже визначився. І вона така простая, що я можу почати працювати хоч завтра. Ого, гэта що за професія така? Скажу, коли ти не будеш за мною повторять. Обіцяю, не буду. Я вирішив стати білетером. Хочеш перевіряти білети у глядачів, які прийшли у театр? У театр чи в кіно? Ні, лепш почну з кіно. Буду глядіти усі фільми, кольки завгодно. А коли кіно надокучить, пойду перевіряти білети у театр. І погляджу усі спектаклі. Дик ти хочеш працювати глядачом, а не білетером, Топа? Чому? Я спочатку буду перевіряти білети, але це справа некількох хвилин. Упевнений, Топа, що у білетерів нема більше ніяких обов'язків? Упевнений. Янка, не треба зайздростить. Я, коли стану білетером, так і бить. Часом буду пускати тебе безплатно. Дякую, відомо. Але нешта мені здається, робота амаль без обов'язків не буває. А я кажу, буває. Не буває. Буває. Не буває. Так, Яночка. Що, Топочка? Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Ой, Яна, Топа, ну знову у вас сварка. Не соромно? Добрий вечір, Тимофій. Привітання, Добрий вечір. Тимыч. Не соромно. Мы ж тільки справчалися, а не билися. Гэтага яшчэ не хапала. О, Тимофій, ти ж захопляєшся театром? Ну так, захапляюся. Хочаце сказаць, вы паспрачаліся на творчую тэму? амаль что? Топа вирішив більше не вчитися. Тимофей, только не починай, коли ласка, свариться. Я не пойду вчитися, бо визначився з будучої професії. А тэатр пры чым? А, Топа, ты вырашыў стаць акцёрам? Ого, не-не-не-не-не. Я ведаю, что актерской профессии треба вчитися. Топа хоче стати білетером. Вось яно што. І стверджає, що у білетерів амаль нема обов'язків. Я дома нема. Я их 100 разів бачу. І в театрі, і в кіно. Проверили билетики. І все. Простей простого. Ну, шкада цябе расчароўваць, Топа, але ты памыляешся. А я говорила. Тимыч, не чакав от тебе такого. Чаго? Ти, як і Янка, мне зайздрості, бо я знайшов самую простую цудоўную работу ў свеце. Работа гэтая сапраўды цудоўная, Топачка, але не такая простая, як здаецца на першы погляд. Цікаво. І чим яшчэ займаюцца білетёры?
У іх, топачка, шмат абавязкаў. Дапамагчы гледачам знайсці сваё месца ў зале, прапанаваць праграмкі. Сапраўды, біліцёры выдатна ведаюць зал і заўсёды падказваюць, як прайсці да свайго крэсла. Ну, гэта не вельмі складана. А яшчэ людзі гэтай прафесіі, якія працуюць у тэатры, добра ведаюць яго гісторыю, рэпертуар і змест спектакляў. Гісторыю тэатра можна вывучыць. А падчас спектакля ці фільма біліцёры таксама не адпачываюць. Яны уважліва сочаць за парадкам. Так што спакойна сядзець і глядзець на сцэну ці экран. У гэтых людзей часу няма. А яшчэ перад спектаклямі і пасля яго, а таксама ў перапынках паміж сеансамі, такія супрацоўнікі прыбіраюць у зале. Твой любимый занятак. Правда, Топачка? Ой, не-не-не-не. Уборкі мне і дома хапае. Не думаў, што ў біліцёраў столькі абавязкаў. Дык што, перадумаў, Топа? Я ж яшчэ маленькі. У мяне ёсць час падумаць над будучай прафесіяй. А я пакуль павучуся. Цікава. А як ты заўтра на заняткі пойдзеш, Топачка? Ты ж дамашнія заданні не зрабіў? Ой, дакладна. Ну што ж, пайду хаця б што-небудзь і зраблю. Вось гэта правільнае рашэнне. Ты ж цэлы дзень адпачываў? Дык цяпер папрацуй. Ой, а ідэя здавалася такой цудоўнай. І вы, сябры, не паўтарайце памылак Топы. Ведайце, не існуе такіх прафесій, дзе не трэба многа ведаць і працаваць. Так што вучыцеся старанна. А зараз давайце глядзець мультфільм. Ой, Топа, ты ўжо тут? Я яшчэ не ўсё зрабіў, проста вырашыў крыху адпачыць. А зараз скончу справу. Вось і малайчына. А зараз усім маленькім час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых сноў, сябры! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Всё, я пабег. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачай